Прывітанне, шаноўныя, гэта гульня вечар. Сёння такі рэдкі выключны выпадак, калі мы будзем размаўляць па-беларуску, потому што з намі Сергей Харэўскі і іначай проста ніяк. А гэта гісторык мастацтва, мастацтва, знаўца, пісьменнік, выкладчык Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. У мяне толькі такія рэгаліі ёсць. Я ведаю, што іх больш. Значна, не менш, я думаю, да. Для пачатку хопіць. Для пачатку хопіць. Тлумачу ўсім, што мы зараз будзем гуляць у квіз, да, вам трэба далучыцца да нас, значыць, спампаваць сабе кахут ці знайсці яго проста, потым увесці вот пін-код, які вы бачыце на сваіх экранах 607 82 57, і вы трапіце да нас. У нас уже 27 чалавек ёсць. Пачакаем давайте некалькі хвілінак яшчэ тых, хто вот толькі-толькі долучаецца до нас. Я хочу спытаць у вас, тады ўжо такім пайсці по спецыялізацыі, да? Што вы можете сказаць про сучаснае беларускае мастацтва? Оно вот на ўзроўні з сусветным ці не? Абсалютна. Многія нашы мастакі выдатна выстаўляюцца за мяжою, купляюць, і не толькі за мяжою, і в Беларусі жывуць. Это десяткі імёнаў, там і Сергей Гриневич, і Руслан Вашкевич, і цэлая плеяда, Артур Клінаў, і тыя, хто за мяжой жывуць, нашы майстры выдатна себе пачуваюцца. Вось дзе, а ў мастацтве у нас вельмі Беларусь прадстаўлена вельмі годна, пазнавальна, каціруецца, вельмі папулярная в свеце, прычым это феномен не звязаны менавіта з гэтым крызісам, палітызацыяй апошніх там год, 2, 3, 4, 10. Так было апошнія гадоў 30. Беларусы добра ведамыя в свеце, і гэта мяне цешыць і натхняе. Ну, а дарэчы, палітызацыя, она дапамагла? Ну, дадала нейкай там цікавасці да мастацтва? Дадала, натуральна, но гэта асабліва нічого, з'явіўся вот гэты феномен, такое мастацтва, там, пратэсту. Па вялікім рахунку, що ж нас цэняць, і дзякуй Богу, не толькі за гэта, не толькі за нейкіх там закалотаў палітычных, а перадусім за выдатную, годную творчасць. І гэта вось натхняе, гэта добры такі задзел на будучыню. Гэта не той феномен, што ўзнікае імгненна, і не той феномен, што сыходзіць бясследна. То бок мастацтва – это сам працэс. Я, дарэчы, маю мастакоўскую адукацыю. Што это такое? Это 2 гады в дзіцячым садку, это ізастудзія. Гэта школа з мастацкім ухілам, куды мяне просто прыйшлі настаўнікі, упрасілі бацькоў, геніяльнае дзецка, бярэм, павінен быў 10, там 8, плюс мастацкае вучылішча, яшчэ 4 гады, і акадэмія мастацтва. Адпаведна, з такой базай мастакоўскай, з такой падрыхтоўкай, і каб мастаку выявіцца, неяк засвяціцца, выстаўляцца, таксама это праходзіць не год, не 2 і не 3. Это не тое, што раптам летась, пазалетась дазналіся пра нейкіх творцаў. Не, это ўсё-такі нармальны працэс, які быў і будзе. Я Осіпаў Максім, выдатны мастак, так шмат высветліліся праз соцсеткі, праз новую эту інфармацыйную сітуацыю. Раптам мы дазналіся пра мастакоў там гарадзенскіх, віцебскіх, тыя, которые, можа быць, былі не заўсёды в цэнтры ўвагі. На жаль, палітычныя падзеі адбіваюцца на лёсе. Конечно, мы ведаем, там Цэслер вымушаны быў з'ехаць, многія іншыя вымушаны былі альбо не вярнуцца. Тым не менш, не перасталі быць беларускімі ад таго, што з'ехалі. Я думаю, што это ненадолго, зноў жа. Мы ўжо па-за эфірам пра гэта размаўлялі. Я дакладней казаў, што я вельмі спадзяюся, што это вельмі хутка ўсё скончыцца, і мы все павяртаемся і будзем там займацца творчасцю ўжо дома. Нагадваю, што яшчэ можна да нас далучыцца. В прынцыпе, можна паглядзець на творчы падыход да нікнеймаў, якія пішуць нашы ўдзельнікі. Илья, я лічу, вельмі круто так назвацца себе. Містыфікатор, голубой единоро, літвіны, відаць, каманда, дарэчы, заўсёды ўдзельнічаюць, наколькі я памятаю, у нашых вечарах.
Как ткусь. Крумкачи, добрый вечер. 12:22. Ла Камиза Негра, Талака, Щеглы, Корона Тайм, Тутейши, Жодина, Кит, Ноумо, Тра-та-та-та, Кнопка Маны, Хелл, Лилики, Винички. Да, между прочим, у лидерах были, не ведаю кто, это группа людей, Яна Йон, Сухпай, 911, Борисович, Галоперидол, короче, Полишуки, уже ладно, дочитаю до конца. Акалиутик, Злыдень, Плявузгала, Алюша, Фан Соленкова, Сатлеч и Жиемонд Жнивень. Вот пакуль что у всех, кто долучился, в принципе, я думаю, что можно не затягивать час, можно починать. Тема, давайте так, давайте вот зменим эту картинку и убачим, что далее. Починаем таким чином наш квіз. Історія Білорусі від старожитності до мемов, назвали ми його так. І перше ж питання. Кому недавно усталевали помник у Юровичах? Варианты отказу. Первому президенту Беларуси, першобытному человеку, Ленину, Сталину. Ну, я переконаний, что вы ведаете правильный отказ. Але хотел притягнуть нашу размову. Вот откуда в ogóle взялась эта гісторыя, што беларуская не вартая увагі. Ну вот ёсць же, існуе оно і ў мастацтве, і паўсюль. Ну, гэта давняя гісторыя, якая сягае там сярэдзіну 19 стагоддзя. Это вельмі шмат прыклалі для этого намагання розныя ўлады, калі змагаліся з так званай тут пальшчызнай, змагаліся з этой тутэйшасцю, ламалі, атрымалася маса гэтага даробку нашего пропала. Конечно, сталиншчына спрычынілася ў немалой ступені, калі тыя носьбіты гэтых традыцый, да і мастацтвазнаўцы, мои калегі, мастакі, архітэктары былі фізычна знішчаны, адмыслоўцы, гісторыкі. Ну, а по вайне это ўжо было ўсё накрыта вот этой хваляй вайны. І, адпаведна, 3-4 пакалення беларусаў просто не ведае про тое, што ў нас ёсць. Тыя ж Юровічы, напрыклад, яны слаўныя не толькі гэтым помнікам, але там выбітны, грамадны былы езуіцкі кляштар з грамадным былым касцёлам, там цяпер праваслаўны манастыр, і цудоўна это адрэстаўравана. Это грамадная гара, якая згадваецца у Івана Мележа у людзях на балоце, там грамадная гара. І калі вы падымеце, дакладна не скажаце, наша скромная беларуская прырода, там нізе аграмадная Припять, там велізарныя горы, там веліч такая просто фантастычная, і не выпадкова там быў усталяваны гэты помнік. Уже все, уже мы ведаем про правильный отказ. Это помнік першабытнаму человеку. 17 человек отказали правильно. Тым не менш, знайшліся і тыя, хто вырашыў, што першаму прэзідэнту Беларусі, чаму бы не такі варыянт. Але мала веры ў тое, што калі-небудзь такая з'ява ўвогуле будзе. Заахвочваю ўсіх наведаць Юровіча. Там фантастычны музей, там могілкі мамантаў, самыя вялікія ў Беларусі адкрываюць этих, там кожны год раскопкі. І вельмі прыгожая маляўнічая мясцовасць. Ну і там, дарэчы, мамант таксама зроблены натуральную велічыню яшчэ. Я до таго і каб яны ўжо там трэш такой, конечно. Я хочу спытаць яшчэ пра гэта. Ну, давайте пакуль давайте поразмаўляем. Что тут уже? Як вы ставитесь до таких вот вариантов? Выдатна. Ведаеце, гэта безгустоўшчына, гэта што, так? Там люрикс, там, альбо там велосипеды в нейкіх налепках, там ці яшчэ што. Это сведчанне невынішчальнай прагі чалавека да прыгожа. Вот чалавек хоча тварыць. Ну, дзякуй Богу, хай расквітнее 100 кветак. Іншая рэч, што дзіўнавата, што на гэта ідуць бюджэтныя грошы, так, і замаўляюць чалавеку ніяк не звязана з этой сферай і які не мае адмысловай падрыхтоўкі. Это ўжо тут, хутчэй, я не прокурор, хай разбіраюцца, там фінансавы кантроль, як і такія рэчы. Але, в прынцыпе, это клас. Гэтыя вось пальмы з бутэлек, гэтыя шыны расфарбаваны. І оно гледзіцца, калі вяртаешься ў Беларусь там з іншых краінаў,
яна цяпер выглядае невераемна яркай такой. Это фісташкавыя свінарнікі, это бэзавыя кароўнікі, это сіняя лазурная металадахоўка, вось это дзіўныя пчолкі з банак, там нейкія мішкі з бутэлек. У людзей гэта ёсць, вось гэтая прага ўпрыгожыць сваё існаванне шэрае ў Бога. Значит, люди хочуць прыгажосці. Это класс, значит, потенциал есть. Пакуль не умеюць просто. Ну так. Давайте вернемся до наших гульцоў, да, і ўжо ёсць, пасля першае пытанне, натуральна, ёсць першая пяцёрка. Адрыў зусім невялічкі, Жыгімён Жнівень на першым месцы, Сет Лэйдж, потым тутэйшы, Алюша і Ілья. Практыка показывае, што вот эта пяцёрка, яна будзе ісці увесь час до конца, можа там нехта выпадзе, нехта патрапіць зноў. І я да чаго это кажу? Да таго, што прапаную вам усё ж такі разбіць гэтую практыку і паспрабаваць змяніць, так бы мовіць, статус-кво. Паехалі далей. Наступнае пытанне. Да, забыўся зусім, што вот так выглядае гэты помнік. Ну, прыгожа? Это мило, мило. Паехалі далей. Звычайнае пытанне, пасля візіту якога расійская цара быў узарваны Сафійскі сабор у Полацку. Адказвайце: Іван Жахлівы, Пётр, Алексей Михайлович і Барыс Годунов. Чакаем на ваши адказы і нагадваю, што спадару Сергею можна задаваць пытанні прямо пад стрімам пад нашым, можете пісаць у Ютубе тое, што вас цікавіць, я буду агучваць. Ну, прынамсі спрабаваць гэта агучыць. Дык вось, як увогуле, якая ўвогуле роля Расіі, скажем так, да, у вынішчэнні беларускага на Беларусі? За ўвесь час давайте. Ну, так і агульна, без падрабязных. Калі браць там ад часоў Алексея Михайловича, то, конечно, ніхто столькі не панішыў. Было рознае, і розныя былі прычыны, і па-рознаму это называлася. Я цалкам припушчаю, что на некоторых этапах это выглядало как добро, так? Там вернуть эту русскость, там Вавлоне, там воссоединить. И были позитивные моменты за расійшчыны, там, напрыклад, вось тыя землі, якія патрапілі паводле першага падзелу Рэчы Паспалітай, туды принеслі шмат добра, перабудавалі в камені тыя мястэчкі, павятовыя цэнтры, планіроўку вось Полацка гістарычна в 18 стагоддзі яшчэ. Былі нейкія этапы такія розныя. Але скажу іншую рэч, што ніхто бадай столькі не знішчыў беларускае, як самі беларусы. Таму што і працягваюць. Таму што я зараз складаю такі смутны мартыралог храмаў, якія былі знішчаны без вайны. І толькі, скажем, каталіцкіх храмаў Беларусі за савецкі час было знішчана каля 80. Это разом с фресками, алтарами, з усім начыннем, убраннем. Это роскошна, это толькі каталіцкі. Праваслаўных яшчэ больш, калі дадаць там іншых канфесіяў і дэнамінацый. І не выпадкаў, ну так, приезжали там сапёры, подрывали. Мясцовая ўлада просила, каб приехали, взорвали. А люди разбирали самі. Саглін, да, і дагэтуль это робяць, і ты бачиш, нават шыльда вісіць, ахоўваецца дзяржава, і ўсё роўна цягнуць. Так, и, конечно, самые великие страты – это советский час, такой материальной вот этой культуры. Это, вот я привел приклады с этими помниками культовой архитектуры. Это просто бясконцы некий мартыралог. То бок знішчана было у нас храмаў палова, а ў некаторых рэгіёнах там цалкам засталося рэгіёны без спадчыны. Так что найбольшыя страты нам принесли часы советской улады. Правильный адказ быў Пётр. Тым не менш, чамусьці большасць вырашыла, што Барыс Годунов. Але гэта неправільна. Давайте паглядзім на наш рейтинг. Сет Лэйдж цяпер на першым месцы, Фанс Ленкова з'явіўся ў пяцёрцы, тутэйшы, Талака, Палішукі. Так выглядае. А яшчэ у мяне ёсць падказка, што Окалютик адразу паднялася на 11 пазіцый пасля гэтага пытання. Это немало, і это відавочная прага да перамогі. Пагналі далей.
у гэтым пытанні можа быць некалькі адказаў, у якіх гарадах паспеў пабываць першы друкар Францыск Скарына. Прага, Кёнигсберг, Болонья и Питер. Коли ласка, 50 секунд на отказ. Это что, может быть 3 отказа или 4? Может быть сколько завгодно тут отказов, может быть усе, может быть 1, 2, 3, ну то бок дозвол есть на некалькі вариантов. Да, и есть питание, до речи. Зараз. Если бы меня не выкинул... Ну ясно, тут карацей просто пишут про то, что когось выкинуло з гульні, і ну вы заходзьце, это магчыма. Это яшчэ магчыма, і магчыма яшчэ перамагчы. Насамрэч, колькі тут 3 пытанні прагучала, то яшчэ нічога ў параўнанні з тым, колькі іх будзе, таму што у нас, калі я не памыляюся, запланавана 20 ажно размоваў. Дакладней пытанне, ну да, і размову, таму што яшчэ ж кожнае пытанне, амаль што кожнае пытанне это размова з вами. Я хацеў бы запытацца пра вот некаторыя выказванні, да, Александра Лукашэнкі. Як вы думаеце, чаму, тым больш ужо ўсё правільнае пытанне ёсць, адказ дакладней правільны ёсць, чаму гісторык па адукацыі, як ён сябе называе прынамсі, можа дазваляе сабе вот такія недарэчнасці, як Скарына і Піцер? Ну, я был бы поблажливый в этом сенсе. Справа в тым, што ён увасабляе сабой вось такое сапраўды сярэдняга беларуса. И я думаю, что сярэдні беларус ну, не адразу згадае, хто ж по основной профессии был той же Скарына. Какая была его крыніца доходу, какая его была основная специальность, паводле якой он працаваў. Доктор, працаваў при дворах, за его сварыліся паміж собой монархи. І для мяне это заўсёды загадка, што ж ён так лячыў. Я па шчырасці скажу, калі вы пачалі пра гэта зараз казаць, я запанікаваў, думаю, ну ўсё, а я ж таксама не адкажу. А потым мне прыйшла думка, напэўна ж доктар, так, дакладна. І калі вы сказалі, што доктар, я выдумаў. І ботанік фантастычны, таксама застаецца таямніцай, адкуль ён ведаў, што такія ў него былі фантастычныя веды в ботаніцы для таго часу, што ён зрабіў шыкоўны, грандыёзны імператарскі ботанічны сад у Празе. Там не толькі самі дрэвы пасадзі, там складанейшая ірыгацыйная сістэма, это падпорныя сцены, там раслі інжыры, там всякія фінікі, цуды на такіх шыротах. Так это трэба было якія веды на той час мець у ботаніцы, як в этом всім разбірацца, як уявіць сабе, каб это праз 10 гадоў яшчэ працягвала расці, што для этого трэба, як это ўсё зрабіць інжынерным збудаваннем. Для мяне это заўсёды заставалася таямніцай. Так што я думаю, что это ягоны выказванне, ну, нейкае такое, я думаю, сярэдняга чалавека спытае, он скажа, што хороший был там Петр I, там он что-то там хорошее сделал. Ну, это просто сярэдняя такая прыкладная квінтэсенцыя сярэднестатыстычных уяўленняў пра гісторыю беларусаў. І ўсё ж такі, бачыце, 10 чалавек знайшлося, якія вырашылі, што Піцер это той самы горад. І гэта далёка не самае, как бы, да. Вот, но шчыра спадзяюся, што это быў жарт, просто дзеля жарту націснута, таму што Піцера не было, калі быў Скарына, калі просто адказваць на гэтае пытанне. Паехалі далей, давайте паглядзім на топ-5. Тутэйшыя цяпер на першым месцы, пасля Сетлейч, Акалюцік, вот той самы, дарэчы, Акалюцік, які падняўся мінулы раз на 11 пазіцый, тут таксама ўжо з'явіўся ў пяцёрцы. Потым Фан Савенкова і Плявузгала, таксама новае імя ў нашым рэйтынгу. Дарэчы, Голубой единорог на 9 месцаў вверх за одно пытанне. Пагналі далей. Да, нема, пакуль ніякіх пытанняў да вас няма. Я не бачу. Так, пагналі далей. У Піцеры ніколі не тварыў і не бываў. Вот такі варыянт вам адказу на пытанне. У Бярэццы. Наступнае пытанне звычайнае. Хто з'яўляецца аўтаркай словаў гімна «Магутны Божа»? Так. Станіслаў Булак-Балахович, Клаўдій Душ-Душэўскі, Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч і Роман Скірмунд. Ой, я штосьці не тое раблю.
Да, Лариса Генюш, Наталья Арсеньева, пробачьте, Иванка Сурвила, Данута Бичель-Загнетова. Я еще думаю, что я такое читаю, чему у меня такая... А у паперцы сапраўды написано не так, не по тым, не відаць, не ў той паслядоўнасці пытанні. Таму ёсць 25 секундаў яшчэ на адказ. Дарэчы, а што вы можете сказаць пра гімн? Вот які б вы выбралі гімн для новай Беларусі? Ну, а что тут выбирать? Ну, же вариантов шмат, там, мы выйдем с сильными рядами. Там... Мы выйдем с сильными... Нема чего выбирать. Есть герб, сцяг и гимн, з якімі Беларусь на весь свет крикнула, что яна жыве. Вот это мы выйдем с сильными родами и кропка. Гимн БНР, стяг БНР, герб БНР. Это не дискуссия. Все, безапелляцыйны адказ. Мне падабаюцца і магутны Божа, многія іншыя песні. Так? Это гімн рэлігійны. Ну, але гэта сапраўды рэлігійная. Цудоўна, кранальна. У меня заўсёды там нешта дрыжыць, там і слязінка, калі я яго выконваю, ну, адпаведна, ў храме. Але так, я думаю, что есть сваяцкі марш, и никто как бы ничего еще как бы не адмянял. Герб, стяг, все трэба вяртаць вот адразу разом. Причем доўгія ж гады яны былі ну, легальна і пры савецкай уладзе. Ніхто не рабіў з гэтага нейкого такого драмы. Так яны і пры этой уладзе былі легальнымі. Тут... Так, правильный отказ. Наталья Арсеньева, 9 человек, 15, наибольшая колькость отрывливается, отказала неправильно. Но, тем не меньше, давайте будем уважливы. У нас есть целых 50 секунд звычайно на отказ, а это, ну, мне подается, нават зашмат для того, каб гуглянуть и отказать правильно. Ну, але да, трэба ведаць, что чым хутчэй вы отказываете, тым больш баллаў вы набираете. Тому важно яшчэ і ведаць. І вот так выглядае наша пяцёрка. Сетлеч, Палішукі, тутэйшыя, Окалютик і Фан Саленкова. Погнали далей. Вот Наталья Арсеньева, так яна выглядае. Хто не ведаў раптам? Наступнае пытанне. Яно подвышенной тяжкасці. Хто лічыцца стваральнікам бел-чырвона-белага сцяга і адказы на гэтае пытанне я ўжо спрабаваў агучыць. Станіслав Булак-Балахович, Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, Клаўдзій Душэўскі і Роман Скірмунд. Ну і тады трэба спытацца і пра сцяг. Ну, хотя, ну, в принципе, ж вы адказалі ўжо. Однозначно, потому что не, возникают там дискуссии, что словы не те, там нават, что там гучыць у гімне браты, так, а дзе ж сёстры, там, в крывавых муках. І гэта, вот ведаючы всю гісторыю наша там апошніх 100 гадоў ад абвяшчэння БНР, гэтыя словы становятся все больш прарочымі і прарочымі. Яны набрыніваюць дадатковым сэнсе. Добра, замест браты давайте вставим народ, ну, каб зняць вот это гендерная как бы нероўнасць. Все астатняе, і такі мусіць быць гімн, маршыроўка. Послухайте Марсельезу, ну и почитайте переклад слов. Там же наогул жуть. Ну, калі гучыць Марсельеза, ваяцкі марш, там, да зброі грамадзян, там, выкананне Мегай Матье с оркестром. Так и тут справа яшчэ и в якости выканания, и в аранжировках. А вы находите все на новом. Белорусы, конечно, есть нечто такое, белорусы як склеротики, что не ранятся, то навин. Але тым не менш, якія у нас вынікі? Вынікі такія. 33 варыянты правільных. Амаль што ўсе, амаль што. Ну, бачите, немарно я писал в 90-е годы артикул про Клаўдзія Душэўскага, сына якого я добра ведаю. Гэта, можа быць, ваши акурат усе вучні і гуляюць зараз. Ну, прайшло... До речі, вельмі шмат беларускамоўных нікаў. Супер, супер. А это... Ну, вот чвэрць стагоддзя, значит, немарно прайшлі, нарэшце все ведаюць. Так, як выглядае наш рэйтынг? Сетлич, Палішукі, тутэйшыя, Фан Саленкова, Окалютик. Ці Окей Алютик.
Я не ведаю, як правильно чытаць. І, дарэчы, разрывы зусім невялікія, таму пакуль што, прынамсі, сярод гэтых 5 выбраць, там, канкрэтна вызначыцца, хто можа перамагчы, немагчыма. Паехалі далей. Вось так выглядае спадар Клаўдзій. Мы знаёмім вас не толькі з самой гісторыі, да, там, а яшчэ і з тым, як выглядалі гэтыя самыя гістарычныя асобы. Глыбачанін могуць ганарыцца з глыбока. Так што вітанне глыбокаму і глыбачанін. Там нават мемарыяльная таблічка вісіць на доме, дзе ён нарадзіўся. Ну, это унікальны быў чалавек. Ну, вот, так што, калі вы там зараз у глыбокім і ходзіце, бачыце эту таблічку з надпісам, не ведаеце, хто гэты чалавек, як звычайна і бывае, ну, часта бывае, так, то цяпер вы ўжо... А перадусім ён быў выдатным архітэктарам. І хутчэй за ўсё там жа так і напісана, архітэктар. Ну, так. Даведацца, што это чалавек... Міжваеннай Літве ён вельмі шмат чого зрабіў. Сёння это слава літоўскай архітэктуры. Тым не менш, факт застаецца фактам, што менавіта гэты чалавек, які быў інжынерам, архітэктарам, чалавекам даволі прагматычным, ну, па роду сваіх прафесій, але тым не менш за свае грошы выдаваў і часопісы, перакладаў падручнікі па матэматыцы, фізіцы для беларускіх школаў, вельмі шмат шчодра фундаваў на беларускую справу. Ну і сярод іншага ён стварыў гэты сцяг у 17 годзе. І падрабязна пра гэта патлумачыў, а сярод іншага патлумачыў тым, што такія колеры былі аколышы фуражак беларускіх студэнтаў. Давайте працягнем яшчэ размову, толькі спачатку задам пытанне, пакуль буду адказваць, чый партрэт на мурале ў мястэчку Дзісна намаляваны, да? Яўхім Карскі, Якуб Колас, Язэп Драздовіч, Вітольд Бялынскі-Бюрля. Пра сцяг. А ў чым, вот, на ваш погляд, эстэтычныя, дакладней, якасці лепшыя у бел-чырвона-белага, чым у там чырвона-зелёнага? Як мастак? Ну, справа ў тым, што сцягі, яны не ўзнікаюць самі па сабе. Это лексікалогія еўрапейская. Яна мае на ўвазе, што сцяг – гэта раскладка герба. Герб заўсёды больш старажытны. І як, напрыклад, імператарскі расійскі белы, чорны, жоўты – гэта раскладка двухгаловага чорнага арла. Так? Там, альбо польскі сцяг, альбо нямецкі, іншыя сцягі. Это раскладзены герб, гэтыя колеры. І тут нічого не вынаходзіцца новае, это просто бяруцца асноўныя колеры. Потым ёсць правілы, зноў жа, еўрапейскай лексікалогіі, што паміж эмалем, то бок колерам, мусіць быць метал, белае альбо жоўтае. Яны павінны быць разбітыя. Так? Вот это адпавядаць, как бы, мусіць еўрапейскім прынцыпам лексікалогіі. Ну і перадусім гэта людзі павінны ўспрымаць як сваё роднае, так? Як, ну, нешта вядомае. Там, напрыклад, гэты французскі трыкалор, там колер святого Марціна, так, колер рэлігійны і там крыві прыліты. І все ўспрымалі як свой пры любой уладзе. І нават была і адноўленая монархія, это все, і рэспублікі, все адно народ спрымае вось гэта спалучэнне як сваё родаснае, якое сягае ў нейкія глыбінныя там уяўленні. В нашым выпадку бел-чырвона-белы – это хрысціянскі сімвал, это абсалютна так выглядаюць аўтэнтычныя нашы арнаменты, это абсалютна ўсё сваё так оно і ўспрымаецца. Таму я па-першае, это прыгожа. Такім чынам, адказ на пытанне Язэп Драздовіч быў правільны. Вось, і у нас Палешукі 6 разоў адказалі запар правільна і першымі, я так разумею, то бок выбіліся адразу на першую пазіцыю, пасля тутэйшыя Сетлэйч, Окей, Алюцік і Літвіны. Давайте далей.
Вось такая пагоня у выкананні Драздовіча ёсць. І там мало хто бачыць на экране, нават на рэпрадукцыях, там на крыжы напісана «Viva Альбарусія Ліберта». Слава беларускай свабодзе. Альбарусія это на якой мове? На лаціне. На лаціне. Ага. Вот, прабачце, тут у мяне прабел. Ну, не бяды. Далей. Ці ведаеце вы, дзе ў Менску можна знайсці помнік Язэпу Драздовічу? Каля Трэцкае прадмесце, каля Ракаўскага прадмесця, ў верхнім горадзе, на Залатой горцы. Вашыя варыянты адказу. Дарэчы, калі ўжо мы кажам пра Язэпа Драздовіча, то што б параілі пачытаць? Гадоў 5 назад выйшаў вот такі том Язэп Драздовіч, дзе ёсць і мой тэкст, дарэчы. Але сярод іншага там укладзена факсіміле ягонай кнігі «Нябесныя бегі». Ён быў астраномам, аматарам, прыдумаў всю сваю эту касмагонію, прыдумаў тэрміны астранамічныя, касмічныя на беларускай мове. Ён пісаў фантастычныя карціны пра жыццё на Марсе, на Месяцы, на Сатурніку, выдумляў гэтыя гарады Аргентоне. Ну, это вот самое такое солидное. Напэўна, не кожнаму ёсць сэнс это мець дома, как бы, вот, в такім, але прыйсці ў бібліятэку і пацікавіцца наогул ягонай, апроч мастацкай спадчыны, якая, ну, цяпер досыць шырока вядомая, дастаткова 2 кліка в Гугле, але пацікаўце ягонай літаратурнай спадчыны. Это і раман «Гарадольская пушча», і вершы, і вось гэтыя фантастычныя, а перадусім, як ён сабе уяўляў, цалкам сур'ёзныя адкрыцці вось ягонай кнізе пра космос. І тады ваше ўяўленне пра Язэпа Драздовіча стане больш таким разнастайным. Зрэшты, звярніце увагу на дату ягонай смерці. Ён памёр пасля вайны. Так, что теперь я себе задачу придумал. Знайду абавязкова. Каля Троецкае прадмесце правільны адказ і паглядзім, хто у нас сярод пераможцаў. Окалютик, Полішукі, тутэйшыя, Сетлэйч і Фан Саленкова. Сухпай адказаў 5 разоў правільна і першым, і недзе там вырас, я думаю, можа быць, нават хутка з'явіцца ў нашай пяцёрцы. Наступнае пытанне. Якая гістарычная асоба размешчаная справа ад Лукашэнкі на трыпціху мастака Алексея Панцюк-Жукоўскага? Зараз мы яго убачым, гэты трыпціх. Вось так. Тадзеўш Касцюшка, Сувораў, Міндоўг і Машэраў. А вы ведаеце? Якая гістарычная справа, это дзе маецца на ўвазе? Справа, там, дзе зараз зачынена, тое, што замазана белым. Вот это той варыянт. Ясно. Ну, ладно, будем чакаць правільных адказаў ад вас. Дзіўна, што гэтае пытанне не павышанай складанасці, таму што на самой справе я не ведаю правільнага адказу. Як вам такое мастацтва ўвогуле? Ну, это не зусім мастацтва, это такое выяўленчая дзейнасць. А такое паняцце таксама існуе? Ну, чаму ёсць там, нехта робіць там адкрыткі, там паштовачкі, там цымарачкі. Не кожную вось такую выяўленчую дзейнасць ёсць сэнс называць мастацтвам. Ёсць как бы рэчы такія дэкаратыўныя, ёсць рэчы заказныя. В прынцыпе, там для мастацтвазнаўцаў няма горшого, там, кепского, доброго мастацтва. Так? Это як, ну, наприклад, для дендролога, там, ботаніка, ну, няма ніяких кепских дрэваў, альбо добрых вельмі дрэваў. Ясно, што ў лесе павінна быць і сасна, і яліна, і дуб, і альха. І сказаць, што нешта з іх там лепшае, это абсурд. Так і тут добра расце добрае мастацтва, калі ёсць шмат самых розных з'яваў. І вось такого патаса кічавага,
и нечто такое инситное, аматорское, народное, про што мы гаварылі, пра гэтыя пальмы з бутэлек. І толькі вось у гэтай кашы шмат жанрах, відаў, твораў розных накірункаў, і можа нарадзіцца сур'ёзнае мастацтва. Супер. Міндоўг, правільны адказ. Большасць ведала яго, так што, відаць, я памыліўся наконт складанасці пытання. Но здараецца. Глядзім на вынікі. Палішукі, тутэйшыя Сет-Лэйч, Фан-Саленкова і Окалюцік. У нас зараз у пяцёрцы. Далей едзем. Складанае пытанне, карацей, падвойныя балы. Фрагмент карціны якога мастака намаляваны на абароце старой купюры ў 1000 беларускіх рублей. Я ўжо нават не памятаю, як гэтыя купюры выглядаюць. Іван Хруцкі, Михаил Савицкі, Ілля Репін і Адам Глобус. Вот такие варианты. Савицкі. Савицкі, да. А я акурат про этого мастака вот сегодня студентам распавядаў на лекцыі. Уберите Ленина з грошай, калісьці пісаў Андрей Вознесенскі. Што лепей, вот, на ваш погляд, все ж таки на грошах? Некие там, не ведаю, вядомыя асобы знакамітыя, там стваральнікі дзяржаўнасці, да? А мне падабаюцца беларускія сучасныя грошы. Ну, параўнанні з тымі, што былі і якія ёсць у іншых краінах. Яны вельмі якасна зроблены, вельмі так дыхтоўна распавядаюць пра гісторыю нашай культуры і мастацтва. Таму што калі ёсць нейкія гістарычныя асобы, ну і ты ж дзеячы культуры, то міжволі глядзіш на намінал. Хто больше, хто меньше, якая тут градацыя, там, да? Там як ордэны розных ступеняў. Ну, калі будынкі, таксама пачынаеш думаць пра тое, што вот гэты архітэктурны помнік больш значны? Ну, тут ёсць в этом сэнс, калі мы гаворым пра помнік, так, таму што ёсць там час стварэння, так, там маштаб. А калі мы гаворым пра асобу, ну, хто там важнейшы, Купала ці Колас? Ну, как бы, и того ж, как бы. А так выявлены розныя творы мастацтва, розныя гарады, розныя эпохі, і грошы распавядаюць. Хоць наогул самыя прыгожыя грошы, ну, з тых, што я бачу ў розных краінаў, это там, дзе выяўлены кветкі, напрыклад. Так? Вельмі прыгожыя кветкі, у нас ёсць там 1000 кветак, і гэта б зняла вось эту дзіўныя рэчы. Не все ж упэўнены адкажуць, што выяўленыя на гербе цяперашнім Рэспублікі Беларусь, сходу, так. І цяжкавата разглядаць, і невыпадкова не ўсе ведаюць, хто аўтар гэтай карціны, якая была выяўлена на грошы, таму што там трэба дзесьці там з краешку прачытаць. А калі былі проста прыгожыя кветкі, там ліпы, напрыклад, это ж вельмі прыгожа само па сабе, оно нейтральна і нясе нейкай вось этой такой канатацыі дадатковай. Ну, кветкі і кветкі. Гэта чырвоная кветка, гэта зялёная. Ну, каб мяне хто спытаў, я падказаў бы так. Иван Хруцкі быў правільны адказ, 11 чалавек адказалі правільна, і табліца першых тутэйшыя Сет-Лэйч, Окалюцік і Голубой единорог і Палішукі. А за Хруцкага мне трохі как бы крыўдна, тому што все его ведаюць як майстра нацюрморту, это бясспрэчна. Але ён цудоўны партрэціст. Тут пацікаўцеся партрэтамі, зробленымі Іванам Хруцкім. Ён цудоўны быў псіхолог, і шыкоўныя партрэты. Это партрэт сярод іншага жонкі з тым. А ў яго ёсць вельмі такія драматычныя, псіхалагічныя партрэты. Вось вельмі рэкамендую пацікавіць. І цудоўныя ў яго ёсць і пейзажы. Так што больш дазнавайце, любіце мастакоў, любіце мастацтва і шануйце мастакоў, асабліва жывых, асабліва ў тым ліку і тых, хто сёння ў непростых абставінах. Поехали далей. Не буду нічого каментаваць. У якім горадзе знаходзіцца царква, вобраз которой змешчаны на 10 рублях? Грашовыя пытанні пайшлі. Полацк, Магілёў, Віцебск і Жыровічы. Калі ласка, адказваем. Ну, вот, дарэчы, мы вяртаемся до будынкаў, да? То бок, вот на 10 рублях яна змешчаная. Дык вот по якім? Таму што яна больш важная, таму што яна больш старая, там, чым за тое, што на 5 рублях змешчана? Нет, тут ёсць проста, што яны
паспрабавалі збалансаваць там. Это помнікі, якія внесены альбо прэтэндуюць на ўнясенне ў спіс ЮНЕСКО. Ось, там і Княжвійський замок, там Мірський замок. Ось. І в певному сенсі гроші, ну як і марки, яны паслы краіны. І так, Полоцк, правильный отказ, и большинство натурально отказала правильно. Что там у нас изменилось? Тут ничего не изменилось, отрымливается по пятерце, але единственное, что можем сказать, что Сетлич значит, вернулся, да, на три позиции, нечто такое. Давайте далей. Вось так выглядае Спаса-Ефрасінівская царква у Полацку. А вось не так, даруйце. Цяпер є купол залаты і трохі іншай формы. А як гістарычна правільна? І пакуль яна ў рыштаваннях. Ну, гістарычна яна зусім не так выглядала. Іншы быў этот уваход, іншы быў партал. Гэта той выгляд, які мы цяпер маем у выніку рэканструкцыі 19 стагоддзя берскім архітэктарам Порта, быў такі з італьянскім паходжаннем. А гістарычна там быў яшчэ больш высокі такі купал, над ім яшчэ барабан, яшчэ адзін купал. Не такая цыбуліна. Ну, і зараз яна пакуль у рыштаваннях там адкрываюць фантастычныя прыгажосці, унікальныя фрэскі, якіх няма аналагаў ва ўсіх суседніх наших краінах, суседзямі ў Беларусі. Это цэласны фрэскавы цыкл 12 стагоддзя, там, ад падлогі да столі, які быў адначасна зроблены з пабудовай царквы і ў выдатным стане на наше шчасце захаваўся. Гэта, ну, сапраўды перлавіна, якой кожны беларус можа ганарыцца. Ну, будем чакаць тады аднаўлення і спадзяюся, на той час мы ўжо будзем дома і зможам з'ездзіць. Так, пазл. Пытанне пазл і яшчэ і падвышанай цяжкасці. Размяркуйце замкі ў тым парадку, як яны адлюстраваныя на фота. То бок, вы зараз падгрузяцца фоткі, нешта яны не грузяцца. Ну, в любым выпадку, Градзенскі, Мірскі, Любчанскі, Гальшанскі замкі. І вам трэба зараз націснуць іх вот гэтыя назвы ў той паслядоўнасці, у якой вы бачыце нумарацыю на фотках. Так, кшталту, я не робот. Так? Выберыце выявы. Кепча. Вот. Ввогуле, вот з нашай вот мы, дарэчы, пачалі размаўляць пра рэканструкцыю. Вот я памятаю, як рэканструявалі той же самы Мірскі замак, і мне падаецца, што просто было нешта, ну, жудаснае зробленае, там былі і вокны пашыраныя, і ці это было такое юнацкае проста ўяўленне пра тое, што нешта памылкова робіць? Прынамсі, Мірскі замак адрэстаўраваны добра, таму што рэстаўрацыя наогул пачалася яшчэ пры савецкай уладзе. І з 70-х гадоў это раз. І в адрозненне ад замкаў, напрыклад, у нашых суседзяў, у тым жа літоўцаў, это замак слынны, цяпер вядомы, Дракайскі, які адноўлены быў на 80%, то Мірскі замак, ён на 80% аўтэнтычны. І таму гэта таксама абсалютна годны наш унёсак в скарбонку еўрапейскіх цывілізацый. Якраз Мірскі замак – это добры вельмі прыклад, ну, прынамсі, не горш. А самы, конечно, горшы прыклад – это Лідскі замак. Вось горша, я маю на ўвазе, рэстаўрацыя, як зроблена, а вось авральна. Вось там... І што, пра Навагрудак не свіш? Мы тут не скажам, як пра горшыя варыянты? Не, горш, па-моему, за Ліду нічого быць не можа. А чаму? Ну, там катастрофа, там непісьменна выкарысталі матэрыялы, 2 разы абвальваліся эти аўтэнтычныя муры з-за гэтага, рабілі праём для праезду цяжкой тэхнікі. Эту цэглу сучасную клалі на сучасную
цэмент, а цэмент ён гіграскапічны, ён значна цяжэй за эту рошчыну на вапне, якая была аўтэнтычная. З-за этого яно все там крывое, касое і вельмі неахайна зроблена. Таму вось так. А калі браць такі, ну, скажем, строгі, вельмі навуковы прыклад, конечно, это то, што цяпер пакуль робіцца на Гальшанскім замку. Но это робіцца надта марудна, доўга, і, на жаль, гэтыя работы прыпалі не на лепшы час для эканомікі нашай краіны. Не тыя цяпер абароты, скажем так. І ўсё ж таки вярнуся да Навахрудку, потому што, ну, тое, што я прынамсі бачу, ну, мне падалося, што гэта кансервацыя. Гэта зроблена. Ну, як там жа будуюць нейкія дадатковыя яшчэ сцены там. Гэта тут ведаеце, што мы не можам пакінуць гэтыя руіны под небом, так, в Беларуси. У нас не той климат, как покидать это просто так под открытым небом. И, отповедно, то, что мы бачим на Наваградку, это заховали все до одной цаглины. И тут атрымліваецца нейкі нонсенс. З одного боку зрабілі все по-навуковому, каб захаваць все да рэшты аўтэнтычнае, а выніку атрымалася тое, што атрымалася, яно нікога не прываблівае, не пераконвае. Потому что взяли в эту стяжку сюда апошняй цаглины, нацягнули эти металлічныя конструкции, каб оно все не спаўзло, ну и атрымалася непераканаўча. То бок там ахвяраваліся эстэтыкай, ахвяраваліся ўражаннем дзеля умоўнай нейкай такой навуковасці. А, дарэчы, Крэўскі замак робіць вельмі хораша. Да? Так. Таксама я чытаў, ну, зноў жа, это не маё меркаванне, я не бачыў самой рэканструкцыі, але я чытаў, што ёсць прэтэнзіі, ёсць пытанні да... Гэта несправядліва. Вельмі акуратна робіць Крэўскі замак, я думаю, ўжо навучаная горкім досведам Ліды, Крэва неўзабаве сапраўды будзе мець еўрапейскага ўзроўню выгляд, і это будзе сапраўды еўрапейскай значнасці аб'ект. Што датычыцца кшталту, там падабаецца, не падабаецца, там з'ездзіў, мне спадабалася, тут не спадабалася. Калі гаворка вядзецца пра рэстаўрацыю, это, ведаеце, з хірургічнай аперацыі. Вот все стали, и давайте почекаем, хай зашые, как бы хирург швы, так, и поглядим, як пациент будет себя адчуваць. Так и тут мы многие с публики так хапаюцца, я маю на увазе, не з экспертнай супольнасці разглядаць і крытыкаваць эту работу, а я кажу, што ну, мы ж не крытыкуем працу хірургаў, пакуль ён робіць хірургічную аперацыю. Пачакайце, праверым. Потому што складанасцю, я сам працаваў у рэстаўрацыі амаль 6 гадоў. Я ведаю, якія ёсць тэхналагічныя, інжынерныя складанасці з гэтым всім. І перадусім з прызначэннем этого ўсяго. Бо оно не зробіш так, што оно будзе стаяць нейкая такая баньерка прыгожая. І што мы маем? Мы маем 33 толькі правільных адказы, адсоткі, 33 адсоткі ну, правільных адказаў. Незмененную таблицу пятерки лепших, и тэхнічныя праблемы у нас былі. Я подозраю, што выкінула з гульні некаторых людзей, але зноў жа далучайцеся, я думаю, што все яшчэ аднаўляльна. Поехали. Вот так это выглядае, да, сапраўды, вот так выглядаюць Любчынскі, Мірскі, Гальшанскі, Гарадзенскія замкі. Калі вы раптам не ведалі, а большасць усё ж таки недзе памылілася. Поехали далей. Які раён Мінска адлюстраваны на гэтай карціне? Траецкае прадмесце, Чыжоўка, Смалоўка і Кальварыя. А вы жывеце на Смалоўцы, так? Не, просто як бы зацікаўлены. Я добра ведаю, у меня там сябры жывуць, дзяцінства там побач быў дзіцячы садок. І кнігу напісалі. І кнігу напісаў. А Смалоўка, дамы і мары. Это дзіўны такі быў праект. Я чаму і спытаў, потому что я подумал, что калі кніга ёсць, то... Да, это праект быў просто фантастычны. Это быў піар-праект. Вось эта грамадская супольнасць, якая займаецца ратаваннем Асмалоўкі, зрабіла піар-праект. Мне канкрэтна замовілі,
Што мне трэба напісаць? Канкрэтна было размеркаваны абавязкі з фотографам-дызайнерам. Я напісаў за месяц, яны выдалі, і праз месяц амаль усё разышлося. 3 месяцы на гэта фантастычна, это рэкорд. Я просто не уяўляю, ну, як это магчыма. Абсолютно все адказалі правильно. Можа быць праз тое, што я спытаў менавіта пра асмалоўку, але гэта была не падказка, гэта было пытанне, таму што ёсць кніга. А потым гарады, помнікі, это ж не просто там камяні, цэгла там складзена нейкая. Гэта лёсы людзей. Там в сваёй вот этой кнізе я крануўся лёсу архітэктараў, якія это будавалі, людзей, которые там пакаленнямі жылі. І гэта сапраўды заварожвае вся эта гісторыя. Там 3 пакаленні, 4 мастакоў. Так, зноў у нас нічога не змяняецца па рэйтынгу. Вось так выглядае вокладка кнігі Сергея Гарэўскага. Раім пачытаць, да? А я пытаўся у дызайнера, а што ты, какие-то колеры ты і такі, і такі. І он кажу, ну як, калі людзі падыходзяць браць хот-дог, так? Ну, пытаюцца, кетчуп ці гарчыца, і таго і сего. І дакладна чалавек міма не пройдзе. Кетчуп з гарчыцай, вельмі яркая, зыркая такая, так і хочется взять, што это такое. Это таксама сакрэты майстэрства. Але варта пачытаць, она там любопытная такая, по-моему. Так, наступнае пытанне. Зноў жа складанае. Які будынак месціўся на месцы сённяшняга палаца Рэспублікі ў Менску да 50-го году? Дом губернатара, гатэль Еўропа, касцёл святого Фамы Аквінскага ці харальная сінагога. Дарэчы, а вот наколькі моцна змяніўся Мінск праз вот нейкія, ну, незразумелыя забудовы, да? То бок вот захацелася, каб тут было больш прасторы. Раз, прыбралі будынак. Не, ну, конечно, Мінск змяніўся непазнавальна, абсалютна непазнавальна за маё жыццё. Нават за маё. І за апошнія 30 гадоў ён змяніўся зусім непазнавальна. Ні маштаб не пазнаецца, ні... Ну, да прыклад, тут вернемся до той же асмалоўкі. Калі я быў малы, так, это асмалоўцы было тады толькі 20 гадоў. Ну, казалі, якія это помнікі, што тут? Ну, это ж паўсюль такое, вот толькі-толькі будавалі. Не было разумення, што там архітэктура 30-х гадоў, яна нейкая такая, вот этот праспект, ну, на вачах маіх бацькоў будаваўся, жылі, это жывыя былі будаўнікі, мы пераацэньваем. А потым ёсць, ну, калі ўжо гаворым пра Менск, ёсць такая глобальнае непаразуменне, каб Менск застаўся такім, якім бы мы хацелі яго бачыць, ну, нейкіх крозах, так, то сталіцу Беларусі трэба было паднесці куды-небудзь збок. Менск, это трэба разумець, это горад, які вырас больш за ўсіх в Европе, больш за ўсіх сталіцы. Ніводная сталіца, ніводзін горад в Европе не вырас за пасляваенны перыяд такімі тэмпамі. Было лёгка запомніць 44 тысячи на 44 год, а зараз на 2 мільёна больш. І, адпаведна, нават каб не ўпала ніводная цагліна ад таго старого Менску, мала б што засталося. Тут атрымліваецца, што 8 правільных адказаў мы маем, да? Касцёл святого Фамы Аквінскага, і рухаемся далей. Так. Вось так выглядаў ён. І зусім, дарэчы, выглядае як свежае фота. Ну, вот яно прямо ёсць. Это такі Александр Пінчук, гісторык, архітэктар, які займаецца вось такімі аднаўленнямі. Было праведзена раскопкі, дарэчы, з Яноном Пазняком, я бачыў, і там засталіся і сутарэнні, і скляпенні, все падмуркі, і гэта месца да сёння знаходзіцца ў спісе каштоўнасцяў. Яно там закансервавана. І гэты праект прапанаваны таварыствам аховы помнікаў быў ухвалены Менгарвыканкамам, што, ну, прынята рашэнне, што калі будзе магчымасць, і ў Менску можна адбудаваць яшчэ некалькі
падобных аб'ектаў, каб задаць яму іншы маштаб. Мы скруша заламваемся рукі, но прыклады польскія і нямецкія, як адбудавалі Дрэздэн, грохнуўшы, разваліўшы те паваенныя сацыялістычныя кварталы і адбудавалі стары Дрэздэн, сведчыць, што была б воля палітычная і шмат што можна аднавіць. Урэшце рэшт, стары Менск гістарычны, пра які мы гаворым, это толькі 1,5% ад усяго Менску. І была б такая воля, мы б маглі, на прыкладзе, якія мы маем в Польшчы і в Нямецчыне, скарыстацца гэтым досведам, аднавіць нашу сталіцу. Так, праўда, ці не такое пытанне, значит, на фото, пытанне такое, на фото чырвоны касцёл у Менску, карацей, ці чырвоны касцёл у Менску на фото. І адказ або так, або не. Да. Калі ласка, адказвайце, часу зашмат для вот этого 50-50. Так, збіўся я праз тое, што у нас... Пра тое, што засталося і што ёсць з горада. Таму была б воля. Увогуле ёсць, як это, прычына, якая апраўдвае знішчэнне помнікаў архітэктуры? Няма. Асабліва это калі тычыцца цяперашняй ўжо Беларусі. Ёсць, можа быць, нейкія прычыны, там, не ведаю, в Іраку, дзе гэтых помнікаў невераемная колькасць, там, альбо ў Італіі, дзе насельніцтва расце і трэба. Но дзе б то не было, што самае важнае, это зафіксаваць все этапы. Нават калі з нейкіх прычынаў, нейкая канструкцыя, будынак, ці там нейкі курган, трапляе в нейкую зону бедства альбо забудовы, всякое бывае, то перадусім мы маем магчымасць все это вывучыць. А калі мы гаворым пра 21 стагоддзя, пры цяперашніх тэхналогіях няма такого помніка, які немагчыма было б уратаваць. І правільны адказ быў, што гэта не чырвоны касцёл у Менску. У нас зноў жа пакуль нічога не змяняецца сярод пяцёрцы першых. Архітэктар, карацей, адзін. Адзін, это ў Ітрошыне, это недалёка ад Пазнаню, былой Прусіі. Проекты настолькі падобныя, на самом деле, што пераблытаць вельмі проста. Але в адрозненне ад свайго менскага брата, касцёл у Польшы ідэальна захаваў все свае інтэр'еры, вітражы, мэблю, і ён насамрэч быў там, заварожвае вось гэтым сваім харастом тое, што ў Менску, на жаль, было знішчана пры савецкай уладзе. Таму пацікаўцеся і будзеце мець хоць прыкладнае ўяўленне пра тое, як некалі выглядаў касцёл Святых Сымона і Алены ў Менску. Ну, а тое, што мы бачылі, да, это касцёл Святой Эльжбеты ў Польшчы. В Ютрошин, это под Познанню. Звычайнае пытанне. Працягніце знакаміты выраз Францішка Богушевіча, не пакідайце ж мову нашай беларускай, каб не... І вось тут варыянты адказу. Знямелі, забылі, хто вы, умерлі і былі маскалямі, відаць. Каб не быць і маскалямі. Вот. В такія варыянты. В прынцыпе, я думаю, што пытанне варта таго, каб быць на самым пачатку гэтага квізу, таму што яно даволі простае. Тым не менш, ці згодныя вы, давайте не называць, што там ёсць, але ці згодныя вы з гэтым выразам? Абсолютно, тому что там далей он працягвае, что это беспамятство, так? Тому что в кожным разе мова ёсць асновы, нацыі ствараліся по-рознаму.
беларуская нацыя, беларуская дзяржава стварылася паводле моўнай прыкмеце. Вось гэтыя рысы, якія абмалявалі ў свой час лінгвісты, этнографы і моваведы, і вось на гэтай тэрыторыі і стварылі Беларусь. Мова стала чыннікам, які зрабіў нашу краіну вось у гэтых вось межах, якую мы сёння маем. І страціўшы яе, мы страчваем фактычна падставы нашай дзяржаўнасці. Дзеля чаго тады, з якіх прычынаў існуе Беларусь як нейкая дзяржава. Мова была... Ну, уже ёсць тэрыторыя, цяпер мы ўжо можам тэрыторыяй вызначацца. Ну, тэрыторыя гэта вызначыла мова. Але цяпер-то ўжо можа... Ну, тады прыведзіце мне яшчэ, што апроч мовы адрознівае нас ад астатніх. Вось такое раса, там, не ведаю, што, рэлігія. Як любіць казаць, памяркоўнасць. Каб не ўмерлі, сказаў Францішак Богушевич, і правильно адказалі большасць, пераважная большасць. А я працягну цытату, бо шмат людзей было такіх, якім перад смерцю мову займае. А пасля паміраюць. Вот такі калажык у суправаджэнні дзеля выклікання усмешкі. Паехалі далей. Якія мовы былі дзяржаўнымі ў БССР з 1924 па 1929 гады? Беларуская, расейская, проста беларуская, беларуская, польская, расейская і ідыш, і беларуская, расейская і ідыш. Не і, а дакладней ці. А вось я лічу, што дарма з гэтых дыскусій пра мовы ёсць класныя розныя схемы. Прыкладаў тысяча, як вырашаюцца гэтыя моўныя пытанні, практыкі. Ёсць дзіўныя краіны, дзе людзі гавораць, там, напрыклад, на Маврыкіі, там, на французскай трасянцы, на крэольскай мове пату, а мова там дзяржаўная ангельская, якой не ведае 90% насельніцтва, афіцыёзнае. Так? Ёсць там краіны, дзе там 5 дзяржаўных моваў. І насельніцтва не валодае ніводнай з іх, я маю на ўвазе афрыканскія краіны, ну, дзеля камунікацыі са светам. Ёсць розныя прыклады. І мы сёння ёсць мова нацыянальная, это мова, за якую дзяржава і народ нясуць адказнасць. Згадзіцеся, дзіўна беларусам браць на сябе Беларусі адказнасць за захаванне расійскай. Яна можа быць мець файны статус праўны, адной з афіцыйных моў. Чаму не? І мы забываем сапраўды мовы нашых нацыянальных гэтых меншыняў, дзе кампактна пражываюць украінцы, літоўцы, палякі. І калі б я вось на Балканах, там, в Славенія, Харватія, Італія, бачу, як вырашаюцца гэтае пытанне. Калі людзі там больш за 10% пэўнай нацыянальнасці ў гэтых там сельсаветах, яны маюць права і на сваёй мове пісаць. Для Бог, ад Італіі менш не стала, што там в 5 сельсаветах яшчэ падпісана і па-славенску. І славенцам па вялікім рахунку. Я думаю, што в ідэале тое, што ў нас не прапісаны в законе аб мовах магчымасці развіцця і захавання аўтэнтычных моваў меншасцяў, якія ў нас ёсць, ну, у нашым выпадку засталіся, хто тут ужо украінцы, палякі і літоўцы, яшчэ там сям анклавы. Гэта прыкра. Я думаю, што трэба в будучыні, в перспектыве беларусам взяць на сябе адказнасць і за захаванне гэтых моў таксама з нашай зямлі. Але, так, па-першае, правільны адказ беларуская, польская, расейская і ідыш. 4 было дзяржаўныя мовы ў гэты перыяд. Ну і я так разумею, што вы все ж таки за одну дзяржаўную мову, ці вы... Я за одну нацыянальную мову. Але типу афіцыйных некалькі. Я прапанаваў бы выкінуць слово дзяржаўная, назваць мова нацыянальная. Ну, это як у тых же самых Злучаных Штатах. Там зроблена вельмі проста. Колькі ёсць дыяспораў, настолькі моваў усе дакументацыі перакладаецца. І в Штатах няма фармальна дзяржаўнай мовы. Ну так, але сам факт просто, это вельмі зручна, это вельмі круто. І нават калі вы валодаеце беларускай мовай, хочаце паехаць у Штаты, не ведаеце, чым будете там займацца, то можна, в принципе, быць перакладчыкам. Тотальна непаразумение. Мова нацыянальная, альбо як там зноў жа на розных мовах, она таксама і будзе азначаць дзяржаўная. Это тая мова, адказнасць за якую, за захаванне, развіццё бярэ на сябе дзяржава.
адпаведна, за беларускую мову, апроч нас ніхто адказнасці не возьме. А хай расквітне 100 кветак, я быў бы шчаслівы, каб у нас было, як тады, там, 4 мовы, 5, 6. Ось, до речі, герб того часу і на стужках написано на всіх. Я був би тільки за, каб у Менску були і польські, і українські школи. Да я б був тільки за, коли б хоча б білоруські були. Ну, ми з цього почнемо. Поехали далей. На которым с фото показаны Браніслав Тарашкевич, автор белорусской грамматики для школ. Выбирайте по фотах Браніслава Тарашкевича. Ну, натурально, якое фото лічите правильним, ту лічбу і натискайте. А ви у написанні, до речі, ну, хоча б у написанні, користаєтесь якою? Тарашкевицею чи наркамовкою? Приватно користаюся Тарашкевицею. Так, приватныя перапісы в сваіх соцсетках, але калі я складаю нейкія, ну, как бы тэксты там для друку, альбо там на працы, то я паслугоўваюся, ну, нарматыўным сучасным правапісам, каб не памнажаць непісьменнасць. Я памятаю, як свой час паэт Анатолій Сыс смяяўся з неафітаў. Хлопцы, я ўсё разумею, але чаму вы пішаце паталёк? А не стой. І таму, а так, мне вельмі дарагі гэты класічны правапіс, і в сваіх сацыяльных сетках, сваіх прыватных, я сабе дазволю. Дарэчы, у меня ж кніжкі выйшлі дзве, акурат Тарашкевіцы, 3, а астатнія выйшлі уже нармаваным, сучасным, школьным, скажем, правапіс. Таму што і цяперашні правапіс, это уже нават не наркамаўка, і яшчэ раз, 2 разы его рэфармавалі, сучасныя правілы. Ну, ёсць пэўная рацыя, ёсць, прынамсі, людзі, якія это засвоілі в школе. І не моя задача іх перавучваць на тое, як было. Хоць відавочна, што Тарашкевіца лепей перадае асаблівасці. Ну, менавіта па гучанні, так, чытаць Тарашкевіцу лепей для того, каб навучыцца вымаўляць правільна, я думаю, так. Калошча, насенне, зянне. 10 чалавек адказалі правільна, і гэта ўжо добра. Да, гэта ўжо добра, я згодны. Я вам скажу, што гэты здымак якраз нетыповы. Так. І, в принципе, астатнія здымкі таксама яны былі як браты там усе. Поехали далей. Тут прапісана, хто на здымках так выяўлены. Антон Луцкевич, Язэп Лёсік і Язэп Варонка. Ну, Лёсік, ён сваяк Якуба Коласа, і бывае некаторыя, калі зняць вот гэты капялюх, акуляры ён падобны. А Луцкевич ад сваіх колішніх усходніх продкаў атрымаў такі досыць выразны усходні дамешак татарскі. Ён таксама адчуваецца яго усход, асабліва браце ягона Івана Луцкевіча, як зрэшты, ну это інша. Ну, а Язэп Варонка менш наогул знаны, ну, сярод шырокай публікі. І гэта адзін не шматлікіх здымкаў наогул, якія ёсць. А Тарашкевич, это, конечно, здзейсніў свой час подзвіг, калі мы вяртаемся, там, ці как бы гаворым пра мову, мы павінны сабе ўсвядоміць эту сітуацыю 1918 года і на якой ступені знаходзілася кадыфікацыя этой мовы, на якую 10 мільёнаў маса гаварыла, іншых моваў не ведала. Но это были только первые 2-3 подручнички, это первые там книжечки. Вся библиотечка на белорусской мове, там книжек, ну, это полполички, там, неких там 10, там, хай 20 брошюрок, половина з яких латинкою. Ну. А сёння мы маем по-беларуску кніг столькі, нават сёння пры гэтай сітуацыі зайдзіце ў любую кнігарню, яны не на відным месцы, добра. Ну калі вы там ўсё ж таки пацікавіцеся, там цэнтральныя кнігарні ці ў Светачы, жыцця не хопіць, каб перачытаць. Это ну, адзінкі нацыі ў свеце,
і мы ўваходзім в іх там элітны клуб, якія могуць пахваліцца, што маюць энцыклапедыі на сваёй мове. У нас ёсць па-беларуску энцыклапедыя прыроды, астраномія, там ботаніка, все, што хочаш, энтамалогія, все па-беларуску. Ёсць падручнікі, кнігі па медыцыне, фізіцы. А я ведаю аднаго гісторыка і чалавек, які разбіраецца ва ўсім, які калісьці сказаў, што на беларускай мове навукай займацца немагчыма. Паехалі далей. Назовите першую беларускамоўную газету. «Наша Нива», «Мужицкая правда», «Советская Белоруссия» и «Наша доля». Ці «Наша доля», правильнее будет так сказать. Какие варианты отказу? Выбирайте, натискайте. Протягнем. Ну, чаму не? Вяртаючыся до той же лацінкі. Мы заганяем сябе в нейкія... Напрыклад, у славенцаў няма агульнай славенскай мовы. У іх ёсць 3 паўнавартасныя дыялекты. Наогул пісьмовыя з традыцыяй. На 3 у іх афіцыйна. Наогул дыялектаў іх там каля 10, да, каля тузін. І заходзіш в краму, 3 бібліі, там все па 3. Ёсць язык зборні, который при социализме зарабили, вот якому в первых классах. Ну, это для медицинских заключений, для ментовских протоколов. А что остатня, кто как хочет, так и говорить. И там паспрабаваў бы ты патлумачыць, чаму у нас нельга пісаць тым ці іншым правапісам, яны б тебе далі, ну, калі нехта піша і нехта чытае, дык каму якая справа? Тое самае, як і з лацінкай. На Балкан, тоже Хорватии, в Чорногории карыстаюцца і кириллицай, і лацінкай. Ніхто не робіць з этого нейкай праблемы. Калі ёсць каму пісаць, а перадусім ёсць каму чытаць, купляць і чытаць, то хай хто як хоча, то так і робіць. Таму што гэта таксама наша каласальная здабытак. Мы гаварылі, колькі мы страцілі. І не выпадкова я завёў пра лацінку. Да, «Мужицкая правда» – это першая беларускамоўная газета на увогуле. І вельмі мне падабаецца тое, што адзіны варыянт, які ніхто не адзначыў, это менавіта «Советская Белоруссия». Хоць, дарэчы, спачатку «Советская Беларусь» выходзіла па-беларуску, а газета «Звезда» па-расейску. Ну, як бывае. Это першая савецкая газета. Так, тутэйшы у нас 7 раундов застаются на первом месте. У меня такое выражение, что тут нового ничего не поменялось. Да, тут ничего не изменяется, потому что, видать, пайшло все, пайшли пасля нашага збою тэхнічнага, вся гульня по балах пачалася для людзей зноў, і у нас просто ў табліцы зараз вісіць стары вынік. Ну, я спадзяюся, што мы дагонім гэты вынік і ўсё ж таки вызначымся з тымі, хто перамог. У аднаўленні якой газеты прымаў удзел Сергей Харэўскі? Вось такое пытанне для і чамусьці не падвышанай складанасці. Новы час, наша воля, наша доля і наша Ніва. Эх, одно з выданняў не пачынаецца са слова «наша». Ну, і трэба сказаць, што там за героі на фотаздымку. Да, давайте, калі ласка. Гэта адзін, ну, на маю думку, лепшы беларускі перакладчык, паліглот, які ведае столькі моў, што сам не помніць колькі. Это Сергей Шупа, аўтар многіх кніг пра Беларускую Народную Рэспубліку і укладальнік, гэта першы двухтомнік архіва БНР, чалавек бліскучай эрудыцыі, які гаворыць пры мне, толькі гаварыў на дзесятку мову, і калі ён яшчэ в Празе пры мне загаварыўся і па-кітайску, то я ўжо паверыў, што ён ведае ўсё. А цяпер ён перакладае з іврыта і ідыш. Ну і, конечно, там быў Сергей Дубавец, мой сябра, першы рэдактар адноўленай газеты «Наша Ніва». Правильный адказ, да, дарэчы, гэта. І не буду казаць, тут ледзь не спаліў наступнае пытанне, калі не памыляюся, калі яго не замянілі. Так, 9 чалавек адказала правильно, наша Ніва. Вось, нарэшце з'яўляюцца першыя людзі, якія даганяюць наш рэйтынг ужо існуючы. Падла ГБшная нік у гэтага чалавека, і ён пакуль заняў
5-ю пазіцыю. Яблычны морз зрушыўся на 9 пазіцый уверх пасля гэтага пытання, а гэта значыць, што хутчэй за ўсё хутка ўжо з'явіцца таксама у нашай пяцёрцы. Будзем спадзявацца. Наступнае пытанне. Яно падвышанай складанасці. Хто быў першым галоўным рэдактарам адноўленай ў 1991 годзе газеты «Наша Ніва»? Я, калі не памыляюся, да, Андрей Денько, Сергей Дубовец, Андрей Скурко, Егор Мартинович. Ваши варианты отказу. Ледь зноў не подказаў, мне падаецца, хацеў узгадаць мінулае фото і спытаць, а хто ж там... Нават я выконваў абавязкі галоўнага рэдактара, пару нумароў. Я значусь там, но не першае. Но не першае. Было такое. Можете распавесці так караценька пра гэты час увогуле? Это быў фантастычны час. Мы былі поўныя спадзеваў, энергіі. Газету мы аднавілі ў Вільні. Што мала хто ведае, помніць, гэта быў май 91-го года. Яшчэ до конца Савецкага Саюза яшчэ было 9 месяцаў. І на дзень горада Баранавічы мы надрукавалі ў Баранавічах. І газета паспела, причем некие дзіўныя, там была друкарня, там не фальцевали эти аркуши, и мы паспели до первого съезду белорусов в свету и принесли, и все были в полном захоплении от факта, что обновилась газета «Наша Ніва». А редакция в той час отаборилась у Вільні, бо у нас было такое рашучее, пурыцкое такое перакананне, что мы повинны таким же способом обновить газету, и там сама, где она и начиналась, в Вильне. И я думаю, что это был на той момент абсолютно слушный выбор, слушный крок, потому что до Вильни, ад Вильни значно ближе там, до города Полоцка, чем до Минска, городенцам и палачанам. И тогда межи открылись, и с Белосточчыны, с Польши шмат приезжал. И все приезжали до нас на Аганёк, и это, сапраўды, было шмат у нас городенцев, палачанаў тады працаваў, приезжали беластоцкія беларусы, сапраўды справа закипела. И что, ну, як для нас, для тех, кто пережил этот час тут, что было вельми важно, что мы подставили руки этой виленской белорусщине, поспели завязать вот эти узелки, как вот ткуть ткачихи и завязывают эти узелки. Мы поспели завязывать эти узельчики с сыном Клавдия Душевского, познакомиться, посябровать, Зоськой Верос, с сыном Антона Луцкевича Лявоном. Мы их все ведали, мы собрали их, и мы чули их мову, мы чули их расповеди живые. И для нас эта белорусщина ну, стала ну, часткой нас самих, чем-то это не то, что ни в книгах не вычитаешь. Сергей Дубовец, правильный отказ. 10 человек отказали правильно. И, по-моему, на минулом фото аккурат Сергей Дубовец был третьим человеком. Так. 3 Сергея. Приходили литовские коллеги, там витались, там Сигитас, Гинтер, Сергей. Да. Так, падла ГБшная просто вылетае на першае месца, праскокваючы ўсе астатнія пазіцыі. Мы чакаем усё ж такі, калі нарэшце Фанс Ленкова, дарэчы, ажно на 16 пазіцый узняўся вось пасля гэтага пытання. Ну дзе ж ён у гэтай пяцёрцы лепшых? Давайте наступное пытанне. Вот так цяпер уже выглядае Сергей Дубовец. Ну, можа нават і не цяпер, можа ўсё ж такі это летась. Так. Не моцна, у любым выпадку не моцна змяніўся. Як наша Ніва, што пачала выдавацца ў 1906 годзе, сябе пазіцыянавала. Першая беларуская газета на кірыліцы, першая беларускамоўная газета з фотаздымкамі, першая беларуская газета і першая беларуская газета з рысункамі. Варыянтаў 4, секундаў 40. Калі ласка, адказвайце. Дарэчы, вельмі хутка адказваюць на гэтае пытанне нашы гледачы. Просто на дзіву мне падавалася, што пытанні такія сапраўды складаныя, але вот не.
Ну, для зноў жа дакладнасці, гэта наша Ніва не была першая легальна, першая была наша доля, наша Ніва яе замяніла. Ну, пытанне слушна пастаўлена, як яны сябе пазіцыянавалі. І шмат хто забывае вось в этой бурапене новых беларускай склеротыкі, што не раніца, то навіны. Там, зноў пра нашу Ніву. Што да 17-го года, да бальшавікоў, у беларусаў ўжо было мінімум 5 газетаў, і гэта ўжо было фактычна. Ну. Все, амаль што ўсе правільна адказалі. Першая беларуская газета з рисунками. До речі, вот это слово «рисунки» недавно, мне падаецца, выкликало такі абмеркаванне у тым же самом интернете, да, тому что, по-моему, была прапанова заменить на малюнки. Да. Не, это нормально. Мовы живые. Ну, есть слово «рыса». Ну, мне не реже слово «рисунок». Так? Мы, что человек робіць, калі там рысы выяўляе, да, рисуе. Я лічу, что и то, не варто что-то там замяняць, альбо нешта выкідаць, цурацца нейкіх слоў. І вось, чым больш словаў, чым больш наш слоўнікавы запас, тым мацнее эта мова. Мы можем, ну, напрыклад, в паэзіі это важно, так, падабраць, каб оно сплялося. А калі мала синонімаў, там, то это, конечно, прыклад. Вот есть там только любовь, да? У нас есть любовь, каханне, есть какие-то нюансы, есть какие-то градации. Чым больш будзе этой градацыі, нюансаў, і гэта важно не толькі для прыгожага пісьменства, для паэзіі само сабой. Але многія неправільна лічаць, што мова гэта толькі спосаб стасунка. Мы можам на пальцах стасавацца, як я бываў в краінах, дзе ніякіх было магчымасцяў, толькі паказваць, усміхацца, як крошка ноты, або маляваць какие-то малюначкі. То можна наогул без мовы. Мова — это спосаб мыслення. Не выпадкова это такая высловие, што колькі моваў ведаеш, столькі разоў ты чалавек. То бок ты іншы. Так, я вот не памятаю, ці абмеркавалі, бабёр тутэйшы з'явіўся ў нашай пяцёрцы таксама, да, на 7 месяцаў падняўся злызень. Мы ўжо зусім блізка да фіналу. Першая беларуская газета з рисункамі вось так выглядала. Наша Ніва, галоўная старонка, да, шапка, як это называецца. Да якой падзеі 95-го году прысвечаны гэты аркуш нашай Нівы пад аўтарствам Сергея Харэўскага? Ну, давайте паглядзім, што там за аркуш. Вось так ён выглядае. Першая гісторыка-краязнаўчая канферэнцыя ў Светлагорску, збіццё дэпутатаў будынку Верховнага Савета Беларусі, рэферэндум надаў расейскай статус дзяржаўнай мовы, змена дзяржсімвалаў, памёр Максім Танк. Не зломіш напісана, калі раптам у тэлефонах не бачна. Што же гэта можа быць? Туш, пяро, я тады шмат маляваў, неяк сеў і хоць маляваў даволі доўга, я не ўгадаў маштаб. Але это была ваша такая сталы абавязак? Так. Я быў мастацкім рэдактарам. Я падбіраў фотоілюстрацыі, калі трэба маляваў сам, пісаў. Это ж не было тады паўнавартасных кампутараў. Вот этой лінаркі, это ўсё ад рукі. Тушь, перо, и там много выклеивалось, вот это все ручками вот этими золотыми выстригалось, выклеивалось. И тем не менш, далёка не большасць адказала правільна. Рэферэндум надаў расійскі статус дзяржаўнай мовы, змена дзяржсімвалаў. Вось менавіта гэтай падзеі быў прысвечаны той малюнак, да? Так, это было драматично. При том, что я думаю, что подказка была больш чымная, вот этот выраз не зломіш. Я быў тады кандыдатам у дэпутаты Менгарвыканкама і меў права прысутнічаць, якія былі сумешчаны з гэтым рэферэндумам на гэтых выбарчых участках, і таму для мяне это было вельмі асабістае пачуццё. Я, в адрозненне ад многіх, быў наўпроставым сведкам гэтых падзеяў.
і застаўся пры сваім перакананні, што і вынікі таго рэферэндума былі таксама, ну, па-першае, ён быў наогул незаконны, но это ўжо іншая рэч. Вот так только что мы проглядели, як выглядала гэтая падзея. І вот просто пытанне, яно па-за конкурсам, веданне гісторыі Беларусі, беларускай мовы і культуры, ці можа перамагчы рэжым. Калі ласка, гэта зноў жа не конкурснае пытанне, гэта мы хацелі б ведаць вашае меркаванне па гэтай тэме. Причем вариантов отказа только два: не и обовязково. Так что выбирать уже вам, у что верить больше. От себе могу только додать, что шчыра вам дзякуй за удзел. Мы еще зараз вызначым пераможцаў, абвесцім іх, але ўжо забегаючы наперад, гэта як бы гэты пол ён адбываецца ўжо калі скончыліся квізавыя пытанні, таму это было вельмі класна, вельмі цікава для мяне. Я па шчырасці вельмі шмат для сябе даведаўся. Я, конечно, спрабаваў зрабіць выгляд, што я все ведаю і так. Вот от себе хочу попросить прабачэння ў наших гульцоў, тому что вот адбыўся тэхнічны збой. Я тут ні пры чым, прабачце, гэта выключна інтэрнэт. Ну да, такое здараецца. І тым не менш, большасць перакананая, што менавіта беларуская мова, культура і гісторыя беларуская дапаможа перамагчы рэжым. І я з гэтым, напрыклад, згодны. А ці згодны вы? Я згодны з тым, што ніводнае войска не абароніць народ так, як бароніць яго мова. Могуць здарацца розныя драмы, могуць здарацца там войны, акупацыі, могуць падзяліць там край папалам. Но калі будзе мова, то все вернецца на сваё месца. Не будзе мовы, весь час будзе ўзнікаць пытанне, стаяць пра наша права быць на гэтай зямлі. Толькі мова, як нішто іншае, бароніць народ. В этом я перакананы. Классные словы на развитание были. Я думаю, что что-нибудь еще придумаем. Давайте поглядим на наших пераможцаў. Третья позиция Сетлич, так и не здолеў ніхто дагнаць. Другая позиция Тутэйшыя. И першае месца у нас, по-моему, падла ГБшная, да. Просто, да, и у нас есть четвертая, пятая позиция, это еще там Бобер, да, был, да, и Калиш, не памятаю, Алинушка, по-моему, нечто вот такое, но не поспею я прочитать, пробачьте. Падла ГБшная просто, ну, на мой погляд, зрабіла нечто, ну, неверагоднае, да. Мало того, что догнала тых, хто першую палову гульні займалі першыя пазіцыі, але яшчэ і просто скочыла літаральна ў апошнім вагоне на першае месца. Супер, класна. Дзякую ўсім за тое, што былі з намі. Глядзіце, сачыце за абвесткамі, да, і даведайцеся, калі будзе наступная гульня. Дакладней, я нават ужо ведаю. Сёння пятніца, а заўтра субота, і заўтра яна будзе. Таму далучайцеся да нас, глядзіце, у які час, каб дакладна, і хто будзе удзельнікам. А якая, в прынцыпе, розніца, хто ў нас госць? Галоўнае, каб проста класна пабавіць час. Як это мы зрабілі з Сергеем Харэўскім, это было вельмі класна. Я ўжо пра гэта казаў, што я даведаўся вельмі шмат новага. Спадзяюся, вы таксама. І шчыры дзякуй, заставайцеся з намі. Убачымся ў хуткім часе. Всего найлепшого.